Сёння мы працягваем рух аўтобуснага гарадскога маршруту нумар 2 горада Светлагорска, што ў Беларусі. А канкрэтнае апавяданне будзе пра яго новы і, я думаю, апошні дадатковы рэйс, які быў пастаўлены ў пытанні зімою 2026 года. І ўжо вясною, прыкладна 4 сакавіка, аўтобус выехаў на свой першы маршрут. І зараз ужо лета, а аўтобус ходзіць болей 3 месяцаў, але ў ім ёсць свае цікавыя моманты, аб якіх не трэба маўчаць. І мы пачынаем. Адносна новы маршрут горада з'явіўся на шыльдах раскладу на аўтобусных прыпынках сапраўды спантанна. Аб ім не было ніякіх паведамленняў ад самога аўтобуснага парка, мясцовых тэлеканалаў навін і таксама ў часопісах ды газетах. Сам я таксама быў здзіўлены, калі ўбачыў яго ў першы раз. І гэта было вось так. Пасля працы ідзеш на свой аўтобусны прыпынак. Едзе аўтобус, ты падыходзіш да яго, і тут бачыш, што напэўна едзе двойка, але была цікавая літара П побач. І адразу, калі ўваходзіш у аўтобус, многія жыхары сталага ўзросту і іншыя, таксама маладыя асобы, цікавяцца, куды едзе аўтобус. І тут усё складзена на самой справе проста і зразумела. У горадзе перад гэтым рэйсам хадзілі аўтобусы з аналагічнай літарай, напрыклад, 8П ды 12П. І ўсе яны ідуць, не жагаюць гэтага слова адкажу, у самы новы склад Светлагорска, які быў уключаны яшчэ 5 год таму. Гэта вёска Расава. Калісь даўно гэта была простая вёска з насельніцтвам на той час болей 110 чалавек, якая ставілася да Чыркавіцкага сельскага савета Светлагорскага раёна Гомельскай вобласці. Яна знаходзіцца недалека ад пасёлка Мяткоў, што не ўключаны ў склад горада, але прымае на сабе багата аўтобусных гарадскіх маршрутаў, насельніцтва якога на цяперашні час па неафіцыйным даным прыкладна болей 1000 чалавек. У вёскі Расава ёсць свая рэальная гісторыя. Я хочу пра яе крыху паведаміць, каб было зразумела, дзе мы знаходзімся і куды вядзе наш шлях. Па пісьменным істотам у адкрытых доступах самая першая згадка пра вёску вядома яшчэ з 19 стагоддзя, як паселішча ў Парыскай воласці Бабруйскага ўезда Менскай губерніі. Памешчык Сёмаў валодаў вёсцы ў 1870 годзе 94 дзесяцінамі зямлі. У 1879 годзе пазначана вёска ў лічбе паселішч Чыркавіцкага царкоўнага прыходу. Згодна перапісі 1897 года быў міф аб тым, што ў вёсцы дзейнічаў невялікі трактыр. Па цяперашняму часу аб ім нічога не вядома. Ужо ў савецкі час у 1921 годзе была адчынена школа. У 1930 быў заснаваны калгас, працавала кузня. У час другой сусветнай вайны ў 1943-44 годах у баях за вёску загінулі каля 225 салдат, пахаваны ў брацкай магіле на паўднёвай ускраіне. 14 лістапада 2018 года Светлагорскі раённы савет дэпутатаў прыняў рашэнне аб далучэнні вёскі Расава да горада Светлагорск. У склад горада будзе ўваходзіць праз 2 гады. 30 снежня 2019 года вёска скасавана. У сакавіку 2020 годзе у вёсцы па вуліцы Цэнтральна правялі працу і засартавалі дарогу. І ў верасні 2020 года вёска Расава была афіцыйна кінута ў склад горада Светлагорска. Такім чынам вёска з насельніцтвам прыкладна болей 100 чалавек атрымала статус як склад горада. І туды пасля сталі хадзіць ужо гарадскія грамадскія аўтобусы. Часам даехаць у горад можна было толькі на прыгарадных маршрутах, або калі ёсць сваім транспартам. Транспартная сетка ўключае сюды транспартныя сувязі па прасёлкавай, а затым аўтадарогах, якія адыходзяць ад Светлагорска. Каля заезду ў вёску праходзіць аўтамабільная дарога Р82. І таксама там знаходзяцца аўтобусныя прыпынкі. Вёска мае аўтобуснае паведамленне з горадам праз прыгарадныя аўтобусныя маршруты. Напрыклад, нумар 214, таксама і праходзячы міжгародні маршрут нумар 661. З гарадскімі маршрутамі тут болей, груба кажучы, выбара на ўвесь укус. Ужо болей 4 гадоў маецца маршрутка нумар 16 ТК, аўтобусны маршрут нумар 8П да аўтобусны маршрут нумар 12П. І вось мы перайшлі да нашай двойкі. Аўтобусны маршрут ідзе ад самой ўсходняй частцы горада, прамысловай зоны і прыпынка цэлюлоза-кардонны камбінат. І наступны прыпынак хімвалакно. Далей ён едзе як асноўны аўтобусны маршрут нумар 2. Даязджае да канцавога прыпынка аўтобуса нумар 2 пасёлак нафтавікоў, і затым рух працягваецца па маршруце нумар 12П. Рух ідзе ўжо ў Светлагорскім раёне, так як пасёлак нафтавікоў быў канцавым прыпынкам унутры горада. Першы прыпынак за горадам з'яўляецца вёска Рудня, бліжэйшая захадная вёска Светлагорскага раёна, памежная з горадам. Затым ідзе рух у пасёлак Мяткоў. Тут спыняецца багата аўтобусных маршрутаў на канцавы прыпынак, але ў маршрута 2П рух працягваецца з выездам на аўтамабільную трасу Р82, па якой, праехаўшы ад Мяткова, да скрыжавання на вёску Расава па мапах складае болей 2 кіламетраў. Не так багата, але ісці пешкі не хочацца нікому. Затым аўтобус робіць заезд у вёску, трапляе на вуліцу Царска-сельская і прыязджае на першы прыпыначны пункт у вёсцы Цэнтральная. Ад яе ён працягвае рух па вуліцы, дзе яшчэ дарога выглядае вось так. Наступны прыпынак вуліца Бярозавая. Пасля аўтобус паварачвае направа, трапляе на вуліцу Сергея Прача, дзе дарога ўжо змянілася на прасёлачную. Аўтобус едзе па вуліцы Прача, пад'язджае да скрыжавання паміж вуліцамі Прача і Саўгасная, і тут знаходзіцца канцавы прыпыначны пункт аўтобуснага маршруту нумар 2П. Прыпынак вуліца Сергея Прача.
І тут я хочу пазначыць, што аўтобусны маршрут нумар 2П едзе толькі ў адную старану. У сэнсе, што пасля прыбыцця на канцавы прыпыначны пункт Сергея Прача ён змяняе свой маршрут на аўтобусны нумар 12П. Мае назіранне, тут я не адкажу, можа быць правільна, але для мяне гэта схожа на тое, што нумар 12П з'яўляецца адным з такіх вялікіх маршрутаў горада. Аўтобус нумар 12П едзе праз такія вядомыя мікрараёны Светлагорска, як 6 ды 3, і прыязджае на канцавы прыпыначны пункт аўтастанцыя. Тут адкажу, як думаю, таму што не зразумела нідзе, чаму аўтобусны парк запусціў так новы маршрут. Напэўна, аўтобус нумар 2П хутчэй за ўсё прыязджае на канцавы прыпынак Сергея Прача, дзе збірае багата асоб дарослага ўзросту. Адтуль ён едзе ўжо па маршруце нумар 12П, які, як я ўжо казаў, прыязджае самыя вялікія жыхарскія мікрараёны горада. І складаюцца ў мяне такія варыянты. Новы аўтобусны маршрут небагата вядомы жыхарам горада. Тым больш, што ён ходзіць не так шмат гадзін. І жыхары большай колькасці дарослага насельніцтва не зусім разумеюць, што гэта за новы такі маршрут і як ён правільна ходзіць. Таму аўтобус едзе ў горад па вядомаму маршруту, для можа быць цалкам усіх светлагорцаў. Тым больш, што ён прыязджае вядомыя гарадскія месцы, да якіх могуць вяртацца і жыхары вёскі не толькі Расава, але і папярэдніх вёсак, якія можна сустрэць на шляху маршрута. Таксама аўтобусны маршрут нумар 12П заязджае на вуліцу Богдановича у стары аэрадром. Нумар 2П гэтага не робіць. Або яшчэ, на мою думку, гэты рух можа з'яўляцца эксперыментам на думку аўтобуснага парку. Але пакуль ён ходзіць, і ім карыстуюцца людзі. І народ усім задаволены. Дзякуй вам усім за прагляд. У наступных відэо вы ўбачыце паездку на ўсіх аўтобусных маршрутах з лічбай 2. Не забывайце падпісацца і паставіць падабайку на гэтае відэо. Мне было вельмі прыемна праводзіць гэты час з вами. Лета ў гэты час вельмі пячэ. Не ведаю, як у іншых краінах, але ў Беларусі пад плюс 33. Беражыце сябе. Не забудзьце пранаць панамкі або якія-небудзь капелюшы. Абдымаю.